Для вас презентовать наше видання, активную нашу працу другой половины 2020 года и первых месяцев 2021 года. Это творы Якуба Колоса, які были написаны для детей. Натуральным чином книги гэты выдаваліся і раней. Вось. І мастакі, які ілюстравалі гэтыя кнігі, яшчэ нават у даваенны час, напрыклад, Валентин Волков, у пасляваенны час займалася Алена Лось, але нам выпала працаваць з чалавекам, мастаком новай генерацыі, Алесей Жыткевіч. Менавіта яна ілюстравала наше выданне. Гэта сярод выдання Міхасёвыя прыгоды, Савось, распуснікі, Рак Вусач. І мы вырашылі на пачатку года гэта ўсё зрабіць, спалучыць з прэзентацыяй, да, гэтых кніг. І, канешне, нам вельмі важна было, што гэта была ідэя малодшага сына Міхася Константиновича Міцкевіча, якому у гэтым годзе споўнілася б 95 год з часу нараджэння. На жаль, у мінулым годзе ён ад нас сышоў. І, канешне, нам вельмі прыемна, што сярод нас, сярод прысутных сёння ёсць дачка Міхася Константиновича, Марія Михайловна Міцкевич, якой я хочу передать слово, каб яна некалькі слоў сказала. Калі ласка, Марія Михайловна. Мой бацька Михась Константинович заўсёды казаў, што нашим дзецям патрэбна добрая беларуская кніга. Ну і, безумоўна, тая кніга, якая якраз і напісана пра майго бацьку, гэта Міхасёвы прыгоды. Вось гэта кніжка, тут зараз я вам. Яна даўно вельмі не выдавалася, гэта першае выданне ў гэтым веку. Ось зроблена вельмі прыгожа, з добрымі малюнкамі. Ну, як казаў мой бацька, гэта кніжка аўтабіяграфічная, таму што расказвае якраз пра яго лёс, як гэты гарадскі хлопчык трапіў на лоне прыроды ў вёску, што ён там пабачыў, з кім пазнаёміўся, як навучыўся збіраць грыбы, збіраць суніцы, лавіць рыбу і гэтак далей. Шчаслівая гэтая пара разам з іншымі дзецьмі, з братамі, з Данілам Константиновичем, з Юркам і з вясковымі дзецьмі. І в гэтай кнізе шмат такіх замалёвак цудоўных пра нашу прыроду, пра сялянскае жыццё, тое, што цікавіць маленькіх дзяцей. І, безумоўна, кніжка гэта была для майго бацькі вельмі дарагая, таму што, як Міхасёвы прыгоды. Вось ён сам казаў, што ён прычыніўся да выдання 3 паэм. Это вось Міхасёвы прыгоды першая, гэта кніга. Потым это паэма Бураўкіна «Развітанне», дзе якраз ідзе рэч пра пісьмо Коласа, пра беларускую мову, пра яе, што пра беларускую мову, каб яе захаваць, каб яна ўжывалася ўсюды. Ну і для нас, для дзяцей, для тых, хто мае ўнукаў, а меня, вось я могу сказаць, 4 ўнучкі, і мы читаем гэтую кнігу з задавальненнем. І калі я прачытаў Маршак, ён сказаў, што шчаслівыя тыя дзеці, якія будуць чытаць вось гэтую кнігу. Так што, я думаю, будуць шчаслівыя нашы дзеці і нашы ўнукі, якія таксама будуць чытаць гэтую кнігу. Ну і яшчэ одну кнігу я хацела б вам паказаць. Дарэчы, невялікую прадмову для кнігі Міхасёвы прыгоды напісала моя дачка Васіліна, якая зараз працуе у музеі Якуба Колоса. Ну і яшчэ одна кніга «Савось, распуснік, Рак Вусач». Да гэтай кнігі ўжо я пісала маленькую прамову. Вось эта кніга таксама вельмі падабаецца нам, бо расказвае пра вельмі прыгожы жывёльны свет, пра нашу прыроду, нашы рэчкі, азёры, пра яе жыхароў. Ну і апошняя «Рак Вусач», яна вучыць нашых дзяцей таксама вельмі добра адносіцца да нашых хатніх выхаванцаў. Трэба адзначыць, што ў сям'і Якуба Коласа і ў нашай сям'і Міхася Константиновича
заўсёды жылі коцікі, сабачкі. І вось калі я была маленькая, я толькі памятаю, што колькі там у нас было ўсё гэтага жывольнага свету, каб да іх ставіцца вельмі добра, каб ніколі не пакрыўдзіць. Ну вось і чытаючы вось распуснік якраз пра гэта і гаворыць гэта паэма, як нам трэба адносіцца да нашых выхаванцаў, каб ніколі іх не пакрыўдзіць і жыць разам в гэтым нашым міры. Ну, я передаю слово, можа. Дякую, Марія Михайловна. Сапраўды, Якуб Колус вельмі лёгка, красамоўна даводзіў дзецям, што нельга, што можна. Вельмі лёгка для іх успрыняцця, апісваў прыроду. І гэта, конечно, якраз мы можам прасачыць, чытаючы творы для дзяцей Якуба Колуса. Я б хацеў запрасіць сваю калегу, каб вы таксама пачулі радкі з дзіцячай творчасці Якуба Колуса і адчулі гэтую лёгкасць і прыгажосць паэзіі Якуба Колуса. Калі ласка, Ольга Евгеньевна. Михасёвы прыгоды на прадвесні. Надакучыла дзецям зіма, ім разгону зімою няма. Маркотна Михасю, Алесю і Ясю, Володю, Андрею і ўсім, хто дурэй і хоча разгону. Ну, Юрку, Симону, Маринцы, Тацянцы, Аленцы, Мар'янцы, ну, Інцы і Юльцы, Натальцы, Ганульцы, ну, словом, дзяўчатам і хлопцам тым хватам. Сагналі ахвоту на санках, на лыжах, коньках і лядзянках. Зімою забавы не дуже цікавы. Мороз і завея, і нос пасінее, чуць выбежыш з хаты на холод зацяты. Хваробы зімою ідуць чарадою. То свінка, ангіна, адзёж, карлатына, то біць жываглыд, люты злы дыфтэрыт. Надакучыла дзецям зіма, і чакае вясны іх гурма. Першая частка. Налучила зімою Михася бяда, захапіла Михася хвароб чарада. Прыстала ангіна, а потым адзёр, чуть-чуть з дыфтэрыту Михась не памёр. Забіла дыханне, і горла, і нос, ух, колькі пакуты Михась перанёс, ды ўсё ж далі рады яму дактары. Вакцыну ўлівалі не менш разоў 3. Каб не вакцына, памёр бы хлапчына. Худенькі, слабенькі, малы Михасёк, як падкошаны той Васілёк. І высах жа бедны, і тварык стаў бледны, празрысты, без воску. Доктар дзіцячы лячэнне прызначыў, адправіць Михася на вёску. Паветрам гаючым ды сонцам бліскучым Михасевы сілы ўзмацніць. На ўлонні прыроды такія прыгоды, што ў горадзе нельга й сасніць. Аб гэтых прыгодах якраз і распачнецца тут сказ. А якія былі прыгоды, вы можаце даведацца менавіта з кніжкі. Усяго найлепшага. Дзякуй. Дякую вялікі, Ольга. Сапраўды, бачыце, лёгкасць радкоў Якуба Колуса, яна прасочваецца ў многіх творах, і асабліва ў дзіцячай творчасці. Сапраўды, мы, як музейцы Колусаўцы, толькі можам параіць чытаць дзецям творы Якуба Колуса сваім рознаўзростовым дзецям, да, і малодшым, і пастарэй, которые, напэўна, ўжо ў старэйшых класах можна сур'ёзную літаратуру чытаць, новую зямлю, наростаніх і, канечне, казкі жыцця, якія мы таксама выдалі, вось зусім нядаўна яны выйшлі у нас. Гэта сапраўды цікавы, фактычна ледзь не новы жанр, які быў створаны Якубом Колусам, такі цікавы падыход да літаратуры. Да, і казкі жыцця якраз вельмі ілюстраваныя выйшлі ў нас зусім нядаўна. І на гэтым наша выдавецкая дзейнасць, канечне, яшчэ не спыняецца. Нам таксама вельмі прыемна, што з намі на сёння прысутнічае дачка Данілы Канстантиновича Міцкевіча, Вера Данілаўна, унучка Якуба Колуса таксама, якая і распавядзе нам трошку пра казкі жыцця і далейшие свае і музейныя творчыя планы. Калі ласка. Дякую. Добрий день усім присутнім. Може, я трошки так з історії почну. Справа в тим, що
сёлета спаўняецца 100 гадоў з таго часу, як Якуб Колас з сям'ёй вярнуўся ў Беларусь. Доўгія 6 гадоў ён быў за межамі роднай зямлі. Ну, мы ведаем, што ішла Першая сусветная вайна адбылася, пасля рэвалюцыя, грамадзянская вайна, і ён быў далёка за межамі і прымаў удзел у Першай сусветнай вайне. 15 траўня 1921 году Колас вяртаецца сюды, у Мінск. І вельмі плённа пачынае працаваць, як і на ніве навукі, так і ў сваёй літаратурнай дзейнасці. І вось якраз у 21 годзе выходзіць першы зборнік, першы раз выходзяць казкі жыцця. Гэта, па сутнасці, вельмі унікальны твор, таму што гэта не адзін твор, мы его ўспрымаем як адзін, але гэта збор казак. Казак не дзіцячых, зразумела, а казкі гэтыя алегарычныя апавяданні, праз якія, праз творы Колас уклаў іх сваю душу і выказаў свае думкі у такім алегарычным тоне. Яны пісаліся на працягу паўстагоддзя, з 1905 по 50, ну нават больш паўстагоддзя, па 1956 год, апошні год жыцця паэта. Ну вот якраз у 21 годзе першы раз выйшаў зборнік казак жыцця, які былі напісаны да гэтага году. На жаль, пры жыцці паэта яны выходзілі всього 4 разы. Апошні Колас падрыхтаваў у 56 годзе уже такое поўнае выданне ўсіх сваіх казак, і ён не пабачыў, зборнік выйшаў у 1960 годзе. Я вельмі, так сказать, мы ад сям'і вельмі удзячны кіраўніцтву музея, Дзяржаўнага літаратурна-мемарыяльнага музея Коласа і асобе Александра Васильевича Фролова, таму што ён падтрымаў гэтую ідэю Міхася Константиновича выдаць дзіцячыя творы, якія сапраўды даўно асобнымі выданнямі не выходзілі, і у тым ліку казкі жыцця. Вось якраз гэта адзіная склалася серыя, яна і прадстаўлена, вот кніжка казак жыцця. В казках жыцця Колас, яны, конечно, разноплановыя, і праз нейкія прыродныя з'явы. Колас расказваў пра тое, якіх суадносінах, як мы жывем, якое наше жыццё, оно разноплановае, оно настолькі рознабаковае, і кожны раз усё мяняецца, і няма такога аднолькавага нейкага правіла у жыцці. Але трэба жыць у суладдзі са сваім сумленнем і з прыродай, у гэтай прасторы і у часе, якім ты апынуўся. Вось гэта была галоўная думка. Ну і 3 казкі, яны, конечно, вельмі розныя, былі прысвечаны сябрам, пісьменнікам і дзеячам беларускім, Янку Купалу, Змітраку Пядулю і Цішку Гартнаму. Все разом, это больше 30 казак, яны все прадстаўлены. Ну, а вот вяртаючыся да таго, што у нас у гэтым годзе такі знаменальны год, стагоддзя вяртання, Колас, сапраўды, калі прыехаў, ён ажыў душою на сваёй радзіме і шмат пісаў менавіта і для дзяцей. У 21 годзе выйшлі і яго апавяданні для дзяцей, страшнае спатканне, рыбалка, рыбакі, так, Наталька, Джон і Муха. Вось выйшла шмат вершаў для дзяцей. Можа і таму, што прыехаў Константин Михайлович, яго ўжо на той час былі 2 сыны, старэйшы яшчэ Міхаська яшчэ не нарадзіўся, Танік і Юрка. І яны былі такія замораныя
з того часу, як там у гэтым бежанцах знаходзіліся, вось, і прывыкалі да гэтага жыцця і гарадскога. Колас пісаў для іх і вершы, і казкі, і пра пеўня, і пра кота і Юрку. Вось, яны добра, што захаваліся, таму што выходзілі ў дзіцячым часопісе «Зоркі», быў часопіс, ён непрацяглы час такі выходзіў 21-22 год. Вось, і шмат твораў якраз менавіта 21-го года яны захаваліся і дайшлі вось і да нас і прадстаўлены ў гэтых кнігах. Наша мова вельмі прыгожая, мілагучная, і таму добра, што такія праекты ажыццяўляюцца, таму што кніга гэта галоўнае. Калі ты чытаеш і бярэш менавіта вот друкаваны гэты варыянт, нават які яшчэ пахне той свежай фарбай, у якім прыгожыя малюнкі. Вось мы разумеем, што, канешне, сучасная моладзь і дзеткі, яны пераходзяць уже ў гэты электронны лічбавы варыянт, вось, але кніга, яна ўсё роўна застаецца кнігай. А вось таму хай будзе ў гэтых кніжак добры шлях, і яны дойдуць да сваіх чытачоў. Дзякуй вялікі. Дзякуй, Вера Даніловна. Сапраўды мы на гэтым не збіраемся спыняцца. І я, магчыма, трошку анансую, маючы магчымасць такую, яшчэ і ў будучым, хутчэй за ўсё, будзе выданне па Марыі Змітровны Міцкевіч, гэта жонка Якуба Коласа. Між іншым, у гэтым годзе спаўняецца 130 год з часу нараджэння Марыі Змітровны Каменскай, дзявочае прозвішча, да, па мужу Міцкевіч. Ну і сапраўды ёсць спадзеў на тое, што наогул ёсць такое меркаванне, што класіка літаратура невычэрпная, да, і сапраўды, знаёмячыся творчасцю Якуба Коласа, пра гэта можна гаварыць. І не толькі творчасць, але і шмат яшчэ розных біяграфічных звестак, яны слаба вывучаны, не так грунтоўна, як бы нам хацелася, да? Поэтому ёсць сапраўды з творчасці жыцця Якуба Коласа, яго сям'і, жонкі, сыноў, што пісаць, даследаваць, і мы, таксама музейшчыкі коласаўцы, спрабуем гэта падаць праз не толькі выдавецкую дзейнасць, але і выставачную дзейнасць. Маючы магчымасць, запрашаю вас усіх прысутных на наши выставы. Хутка у нас будзе выстава, прысвечаная фотаграфіям Міхася Константиновича, бо ён быў вельмі вялікі аматар фотаграфічных работ. І вось у нас праз тыдзень, літаральна паўтары, гэта